Ляхавіцкі раён невялікі па тэрыторыі і насельніцтве, але мае больш за 500-гадовую гісторыю і багатую культурную спадчыну. Тут захавалася шмат выдатных мясцін і будынкаў, якія з'яўляюцца гістарычна-культурнай каштоўнасцю і выклікаюць нязменную цікавасць у турыстаў. Да прыкладу, знакамітая сядзіба каля вёскі Грушаўка, якая з 16 стагоддзя належала славутаму роду Рэйтанаў і дзе вось-вось распачнецца рэканструкцыя ў межах польска-беларускага трансгранічнага супрацоўніцтва. Незвычайнай прыгажосці паркі ў Грушаўцы і Рэпіхава, капліца Рэйтанаў сярэдзіны 19 стагоддзя, а таксама музей у былой сядзібе рода Бохвіцаў ва Флер'янове, дзе захаваўся нават векавы дуб, пасаджаны некалі беларускай пісьменніцай Элізай Ажэшка. Ці, напрыклад, Мядзведзіцкі петрапаўлаўскі касцёл 1908 года пабудовы, дзе на нашых дзён у аўтэнтычным стане захаваўся арган майстра Пятра Вайцэховіча, які зараз таксама аднаўляецца для правядзення гэтым летам міжнароднага арганнага фестывалю. І гэта толькі некаторыя славутасці Ляхавіцкага раёна. В Ляхавичском районе разработан план развития туризма, где основная цель социально-экономического развития – это развитие туристического потенциала. В настоящее время продолжаются работы по благоустройству дворцово-парковых ансамблей и города. Открываются новые точки общественного питания. В настоящее время Ляхавичский райисполком работает над созданием туристического кластера по включению объектов туристической инфраструктуры Ляхавичского, Ганцевичского, Барановичского района и города Барановичи. Данный маршрут будет считаться титульным. Для таго, каб яшчэ больш зацікавіць турыстаў і зрабіць іх самастойныя падарожжы больш зручнымі, у Ляхавічах распрацавалі незвычайны буклет «Пашпарт турыста». Па знешнім выглядзе ён сапраўды нагадвае беларускі пашпарт. На вокладцы герб Ляхавічаў, а на старонках можна знайсці ўсю неабходную інфармацыю пра Ляхавіцкі раён. Не толькі пра выдатныя мясціны і помнікі культуры, але і месцы пражывання і харчавання, аграсядзібы, установы аховы здароўя і тэлефоны экстранных службаў. Отличительной чертой паспорта туриста является сочетание информативного компонента, позволяющего туристу спланировать свое путешествие с элементами квеста. Начиная с первого разворота, турист-владелец паспорта включается в интерактив, заполняет свои персональные данные. При посещении объектов он может воспользоваться плюс-кодом. Это своего рода адрес, с помощью которого можно найти заинтересовавшее место или поделиться им на Google картах, а затем внести какие-либо рекомендации, заметки. В этом поможет специальная страничка паспорта. Пакуль што пашпарт турыста выдадзены невялікай партыяй у 150 экземпляраў на рускай і англійскай мовах. Распаўсюджваць яго плануецца на турыстычных выставах, у тым ліку міжнародных, а ў бліжэйшым будучым плануецца перакласці змест буклета таксама на беларускую і польскую мовы і распаўсюджваць у рознічным гандлі. Алена Ракуць, Кацярына Страха, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».